Кожны тыдзень супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі праводзяць мерапрыемствы па выяўленні фактаў кіравання транспартнымі сродкамі вадзіцелямі, якія знаходзяцца ў стане алкагольнага ап'янення або ўвогуле не маюць вадзіцельскіх правоў. Падчас апрацоўкі Брэсцкага раёна ў поле зроку нашай рэйдавай групы правапарушальнікаў не трапіла. Усе вадзіцелі аказаліся добрапрыстойнымі. А вось у горадзе карціна склалася зусім інакш. Патруль ДАІ накіроўваецца да месцаў масавага прыцягнення і адпачынку грамадзян, асабліва ў начны час. І вось яны першыя спыненыя Дзяржаўтаінспекцыяй. На аўто адсутнічаюць нумары, у салоне відавочна нецвярозыя людзі, ды і вадзіцель яўна не як шкло. Імя і прозвішча, адрес пражывання, куды накіроўваліся. А дзе ж вадзіцельскае пасведчанне? Водительское лишены или нет? Не, вообще. Еще не было. Аўтатранспарт набыць паспеў некалькі дзён таму, вось пасведчанне атрымаць не. Што ж паштурхнула сесці за руль? Отдыхали в клубе. Товарища два не могло ходить, он решил их подвезти домой. Сел за руль, выпив 4 коктейля, как он сказал, и решил подвезти домой. До дома было километр. У выніку ад 4 выпітых коктейляў 1,3 прамілі алкаголю ў крыві. Вось так 1 кіламетр коштам у 2 рублі на таксі апынуўся зусім не хэпі-эндам. Галоўнае памятаць, кожнае парушэнне цягне за сабой адпаведнае пакаранне. Согласно Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь, за управление транспортным средством лицом, находящимся в состоянии алкогольного опьянения, грозит административная ответственность в виде штрафа в размере от 50 до 100 базовых величин с лишением права управления сроком на 3 года. За повторное управление лицом, находящимся в состоянии алкогольного опьянения, совершенным в течение года после наложения административного взыскания, предусмотрена уголовная ответственность и специальная конфискация транспортного средства. Штраф заплаціць герою гэтага начнога патрулявання прыйдзецца, а вось правоў не пазбавіць, бо нечага пазбаўляць. І гэта толькі адзіны выпадак, які зафіксавала наша здымачная група. За 3 дні патрулявання статыстыка наступная. За предвыходной и выходные дни на территории Брестского района и города Бреста было выявлено более 300 нарушений правил дорожного движения. В том числе к административной ответственности привлечены 11 пешеходов, которые в момент нарушения правил дорожного движения находились в состоянии алкогольного опьянения. На территории города Бреста и Брестского района к административной ответственности привлечены 8 водителей, которые сели за руль, находясь в состоянии алкогольного опьянения, и 23 водителя, не имеющих права управления транспортным средством. Акцыя пад назвай «Алкакантроль» завершана, але гэта зусім не значыць, што рэйдавыя мерапрыемствы будуць спынены. Супрацоўнікі ДАІ нагадваюць аб тым, што неабходна памятаць, вадзіцелі нясуць адказнасць не толькі за сваё жыццё, але і за жыццё астатніх удзельнікаў дарожнага руху.